Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Сённяшняя размова мае назву «Справа жыцця». У нашым горадзе на адной з цэнтральных вуліц ёсць сацыяльная рэклама. Яна супраць курэння. Гучыць так: удыхаеш, забіваеш сябе, выдыхаеш іншых. Мы добра разумеем сэнс гэтых слоў. Размова пра актыўных і пасіўных курцоў. Нікацін губіць залежнага чалавека. Дым цыгарэт губіць тых, хто знаходзіцца і побач. Зло з усіх бакоў. Але гэтаму прыкладу можна надаць і духоўны сэнс. Калі мы прыносім шкоду сабе, мы прыносім шкоду і іншым. Таму што аддаем толькі тое, чым напоўненыя. А калі ў нас жыццё, тады мы жыццё і распаўсюджваем. Прызнаюся, што люблю пасланне апостала Паўла. Яны напоўненыя багаслоўем і практыкай. Глыбокая пашана Богу дапамагае мець дакладнае мысленне і паводзіны. Павел быў чалавекам, які аднойчы удыхнуў жыццё, і праз кожнае слова і ўчынак ён гэта жыццё выдыхаў. Пра якое жыццё я кажу? Пра дабравесце. Давайте прачытаем разам адзін тэкст з паслання, якое змяніла жыццё заходняй Еўропы. Рымлянам, 1 раздзел, вершы з 14 па 17. «Я даўжнік і элінам, і варварам, мудрацам і неразумным. Дык вось што да мяне я гатовы звеставаць і вам, жыхарам Рыма, бо я не саромеюся звеставання Хрыстова, бо яно ёсць сіла Божая на збавенне усякаму веруючаму. Па-першае, юдэю, потым і эліну. Бо ў ім адкрываецца праўда Божая, ад веры ў веру, як напісана: праведны верою жыць будзе». Кім быў і кім стаў Павел? Чалавекам, які не вельмі шанаваў язычнікаў, потым тым, хто яшчэ горш ставіўся да хрысціянаў. Ён даў згоду на забойства Стэфана, а потым узначаліў пераследаванне вучняў Господа. Але аднойчы, па дарозе ў Дамаск, ён сустрэў жывога збаўцу Ісуса Хрыста. Рымскі грамадзянін па нараджэнню апынуўся ў добраахвотным рабстве. Калі мы чытаем першыя радкі паслання да рымлянаў, то пераконваемся, што для апостала Паўла абсалютная ўлада Бога значыла абсалютнае падпарадкаванне. Мы чытаем, што Павел пакуль жывы, жадае, гатовы і павінен несці дабравесце. Няўжо такое мерапрыемства стала для яго сапраўднай справай жыцця? Менавіта так. Ён зразумеў, што Богу патрэбныя сведкі веры. У яго і для нас з вамі ёсць глобальная і лакальная місія несці паслушэнства веры ўсім народам. Калі казаць простай мовай, то дабравесціць – гэта прапаведаваць жыццё. Як мы з гэтай місіяй спраўляемся? На што мы гатовыя дзеля яе? Пытанні, на якія няма лёгкіх адказаў. Пытанне, на якія адказы патрэбныя. Таму што хто, як неверуючы чалавек, можа сёння падзяліцца сваёй верай? Ведаеш больш? Раскажы таму, хто не ведае. Чаму нам варта сур'ёзна падумаць пра гэта? Адказ у прачытаных словах апостала. Ён лічыць сябе даўжніком перад людзьмі. Прызнаюся, што не люблю даўгі. Для мяне яны цяжар. І калі ёсць такая неабходнасць іх завесці, то імкнуся прыкласці ўсе намаганні, каб ад іх пазбавіцца. Быць вінным усім абавязвае.
Павел думае пра тых, хто размаўляе на грэцкай мове, і тых, хто з'яўляецца чужаземцам. Ён перажывае за адукаваных і непісьменных. Ён клапоціцца і за рымскую царкву, якую не засноўваў, і вернікаў, якой ніколі не бачыў. Усе гэтыя людзі ў яго духоўным спісе. Ён лічыць сябе гатовым несці дабравесце. Як зразумець сваю гатовасць? Канешне, размова не пра інтэлектуальны досвед, фізычны стан, разуменне дэталяў місіянера-служкі. Павел кажа пра становішча сэрца, пра цвёрдае перакананне ў жыццёвай неабходнасці сваёй місіі. Яго не разумеюць, гоняць, пагражаюць, пераследуюць, б'юць, садзяць у турму. Але што кажа апостал? Я не саромеюся. Справа, якую я выбраў, настолькі важная, што я не магу адмовіцца ад яе. Так казаў некалі Неямія сваім супернікам, калі будаваў Іерусалімскую сцяну. Я заняты вялікай справай, не магу сысці. Справа спынілася б, калі б я пакінуў яе і сышоў да вас. Чаму? Таму што дабравесце ёсць сіла Божая на збавенне ўсякаму веруючаму, па-першае юдэю, потым і элену, бо ў ім адкрываецца праўда Божая ад веры ў веру, як напісана, праведны верою жыць будзе. Адказ просты. Па-першае, дабравесце – гэта сіла. Не, ніхто не будзе ў літаратурным сэнсе здзіўляць вас габрэйскай альбо грэцкай паэзіі. Магчыма, нават размову будзе весці чалавек, якому далёка да аратара. Павел і сам не лічыў сябе спрытным у слове, але сіла слова ў Божым слове. Павел параўноўвае яго з дынамітам. Пропаведзь Евангелія здольная разбіць грахоўныя жаданні, думкі і справы. Хто крыніца такой сілы выратавання ад грэху? Вядома ж, Бог. У гэтым няма нічога новага для юдэяў, якія былі манатэістамі, і так шмат новага для грэкаў, якія ушаноўвалі шматлікіх багоў. Але Господ можа знайсці шлях да любога сэрца. Павел таму жывы доказ. Таму кожны прапаведнік павінен стаць прыкладам сілы. Па-другое, дабравесце – гэта ісціна. Евангелие – унікальная прапанова Бога людзям. У ім мы пазнаем ісціну пра сябе і ісціну пра Господа. Калі мы глядзім у люстэрка, нам становіцца страшна. Калі мы глядзім у нябёсы, у нас з'яўляецца надзея. Ісціна – маці веры. Мы чытаем у Паўла «вера ад слухання, а слуханне ад Слова Божага». Ісціна неабходна нам, таму што яна нараджае і памнажае ў нас веру. Прапаведнік павінен стаць прыкладам ісціны. Па-трэцяе, дабравесце – гэта жыццё. Добрая вестка – гэта пропаведзь пра жыццё. Мы жадаем жыць і атрымліваць асалоду ад жыцця. Мы жадаем быць шчаслівымі, але колькі б мы не імкнуліся, у нас без Бога нічога не атрымаецца. У нас няма упэўненасці ў сучасным і будучым. У нас ёсць толькі смутнае мінулае, сумнае сучаснае і невызначанае будучае. Жыццё ж у Хрысце. Дабравесце ставіць у цэнтр Бога. Яно аддае яму голас і трон. Самая неабходная і моцная пропаведзь – гэта ісціна пра жыццё. Яна калісьці змяніла маё сэрца. Я зразумеў і прыняў ісціну. А зараз жадаю сказаць усім слухачам, неважна хто ты, мужчына ці жанчына, неважна дзе ты, у краінах былога Савецкага звяза ці ў Европе, не так важна, якая ў цябе адукацыя, не важна, якога колеру твая скура, для Бога важна твая душа. Жадаеш яе захаваць? Тады паслухай словы, якія сталі для апостала Паўла справай жыцця. Вер у Господа Ісуса Хрыста, і ты будзеш жывы і збаўлены ад грэху. Я узнімаю руки до небес, з усмешкою щасливою на твары. Я до тебе прийшла
своею грешной постатью земною. Я веру Тебе, Иисус Христос, и веру не изменю свою досконно, поведаю, поклич аж до небес, и у гэтым мне не буде больш заслона. Поведаю, поклич аж до небес, и у гэтым мне не буде больш заслона. Гаротны той, хто не спознав Тебе, хто до небес стяжинку не шукає, хто в царство сатаны отдав себе, чия душа у темры той блукає. Я ж веру Тебе, Иисус Христос, и веру не изменю свою досконно, но ведаю, поклич аж до небес, и у гэтым мне не буде больш заслона. Но ведаю, поклич аж до небес, и у гэтым мне не буде больш заслона. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Thank you.